ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пана з вами. І з Духом Твоїм. Почуй, Пане, голос мой, коли Тебе кличу. Про Тебе говорите серце моє. Шукайте моего обличчя. Я буду шукати обличчя Твоего, Пане, не ховай від мене обличчя свого. Аллилуйя. Гэтымі словамі антифоны на ўваход распачынаем святую імшу у сёмую велікодную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнае для памерлых сям'і Кербець, Зофія, Антоній, Міраслав і Анна, Станіслав Панасевіч і за ўсіх памерлых сям'і Кербець, Адамович, Панасевіч і Шлемпаў. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу на свяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх ангелаў і святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного.
Святим у хвалі покладається. Молимся. Усемогутный Боже, мы верим, что Збавца свету, пробывая с Тобою у славе, выслухай наши покорные просьбы и дай, как згодно с Его обещанием, мы отчували, что Он застається з нами аж до скончания свету, який с Тобой живи и володарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Дзею апостолаў. У тыя дні Пётр стаў сярод вучняў, а сабралася разам каля 120 чалавек, і сказаў: «Браты, належала споўніцца словам Пісання, якія Дух Святы прадказаў вуснамі Давіда пра Юду, стаўшага правадыром для тых, хто схапіў Езуса. Бо ён быў залічаны да нас і атрымаў удзел у гэтым служэнні. А ў кнізе псальмам напісана: «Пасаду ягоную няхай зойме іншы». Таму трэба, каб адзін з тых, хто быў з намі ўвесь час, калі заставаўся з намі Пан Езус, пачынаючы ад Янавага хросту, аж да дня яго ўзнясення ад нас, стаў разам з намі сведкам яго ўваскрасення. І паставілі дваіх: Юзафа, якога звалі Барсабам, а празывалі справядлівым, і Мацея. І, памаліўшыся, сказалі: «Ты, Пане, ведаеш сэрца ўсіх, пакажы з гэтых двух аднаго, якога Ты выбраў, каб ён заняў месца гэтага служэння і апостальства, ад якога адышоў Юда, каб пайсці сваім шляхам». І далі ім лёсы, і выпаў лёс на Мацея, і ён быў далучаны да 11 апосталаў. Гэта Слово Божие. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах. Благослови душа моя Пана, и усё нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Пан поставил трон свой на небесах. Бо як высоко возносится небо над землею, настолько велика милосердность Пана до тих, хто Його боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас ён наши провины. Пан поставил трон свой на небесах. Пан поставил трон свой на небесах, и володарство Его над усім панує. Благословляйте Пана ягоные анёлы, могутные силы, якія виконуються ягоное слово. Пан поставил трон свой на небесах.
Читание первого послания святого апостола Яна. Умилованные, коли Бог так полюбил нас, дык и мы повинны любить одно одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли мы любим одно одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. Потым познаем, что мы живем у Им, а Он у нас, что Он дал нам от Своего Духа. И мы бачили и свідчим, что Отец послал Сына, Збавцу свету. Хто визнає, що Єсус – Син Божий, у тим живе Бог, а Он у Богу. І ми познали і повірили у любов, яку має до нас Бог. Бог є любов, і хто живе у любові, той живе у Богу, і Бог у їм. Це Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я покину вас сиротами, каже пан. Іду і прийду до вас, і узрадується серце ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana. U той час Jezus uzniał w oczy swoje do nieba i modlił się takimi słowami: Ojcze Święty, zachowaj ich u imieni Twoim, jakie Ty dał mnie, aby oni byli одно, jak i my. Коли я był z nimi, ja zachował ich u imieni Twoim, jakie Ty dał mnie. Ja зберіг, і ніхто з їх не загинув, апроч сина погибелі, каб збулося Писання. А цяпер іду до Айца і кажу гэта ў свеце, каб яны мелі ў сабе поўную маю радасць. Я даў ім Слово Твоё, і свет узненавідзеў іх, бо яны не са свету, як і я не са свету. Як і я не прашу, каб Ты узяў іх са свету, але каб захаваў іх ад злога. Яны не са свету, як і я не са свету. Асвяці іх у праўдзе. Слово Твоё – гэта праўда. Як Ты паслаў мяне ў свет, так і я паслаў іх у свет. І за іх я пасвячаю сябе, каб і яны былі асвячаныя ў праўдзе. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сегодняшняя неделя, сегодняшний день отделяют нас от урочистости с послания Духа Святого только на тыдзень. Праз тыдзень уже будем святкаваць эту урочистость, Пятидесятницу, калі вучні Езуса збіраюцца разом и чакаюць абяцання Айца. «Не пакіну вас сиротами, кажа Пан, иду и прийду до вас, и узрадуется сердце ваше». Это слово наполняют радостью и апостолов, и так само сегодня нас. Словы полные надеи, которые наполняют наше чакание спокоем и терпливостью. Мы так само збираемся сегодня при алтарі Пана, каб слухаючи Божае Слово и кормячыся Эўхарыстыяй, быць сведкамі гэтай вялікай таямніцы, чакання спаслання Духа Святога. Сённяшняя літургія Слова як бы насычана дзейнасцю Духа Святога. У дзеях апостолаў у першым чытанні адбываецца выбар 12-го апостола на месца Юды, каб адзін з тых, хто быў з апостоламі ўвесь час, калі заставаўся з імі Пан Езус, як чулі, пачынаючы ад Янавага хросту, аж да дня яго знясення, стаў разам з імі сведкам яго ўваскрасення. Як чулі, лёс
выпаў на Мацея. Ён быў далучаны да 11 апосталаў. Другое чытанне захвочвае нас любіць адзін аднаго. Бо калі нас Бог так полюбіў, то і мы павінны любіць адзін аднаго. Але асаблівую увагу хачу звярнуць на сённяшняе Евангелие. У ім мы з вами пачулі словы Езуса, якія пранікаюць у глыбіню сэрца. Гэта словы малітвы Езуса з просьбай аб еднасці. Ойче святы, захавай іх у імені Тваім, якое Ты даў мне, каб яны былі адно, як і мы. Калі мы уважліва назіраем за нашым жыццём, то оказывается, што, нягледзячы на ўсе нашыя перспектывы, магчымасці, таленты, здольнасці, мы ўсё ж такі абмежаваныя людзі. Абмежаваны ў нашых чалавечых сілах, можа, у сферы матэрыяльных сродкаў, можа, талентамі, а можа, абмежаваны на некаторыя рэчы, з якімі мы, можа, сутыкаемся, можа, не маем якосці такого пэўнага уплыва, або, можа, увогуле не хапае нам у жыцці, скажам, чагосьці. Напэўна, з кожным, калі так паразважаць, ёсць такія, скажам, думкі, ёсць такія сутыкненні. Нас, можа, абмяжоўвае уласны ўзрост, здароўе, а можа, нават яго недахоп. І ў глыбіні сэрца мы адчуваем, што, нягледзячы на ўсе гэтыя нашыя абмежаванні, у нас ёсць такая туга па свабодзе ў шырокім значэнні. Гэты светапогляд мяне ўжо... Гэты свет увогуле навогул іншы, бо змяніў гэты свет для мяне Христос. Выходзячы ў неба, ў дом Айца, Езус дае кожнаму з нас надзею, паказвае мэту і дае абяцанне, што не пакіне нас сіротамі, што гэтыя абмежаванні не настолькі істотныя для нас, каб мы іх баяліся, але для нас, веруючых, яны не павінны таксама з'яўляцца пэўнай такой перашкодай у жыцці, абмежаваннем, можа. Христос, адыходзячы на неба, выразна сказаў: «Вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння свету». Езус застаўся з намі. Ён не перастае заступацца за нас. І сённяшняе Евангелие паказвае нам гэтае жаданне Езуса адносна кожнага чалавека, каб мы былі адно, каб паміж намі, людзьмі, існавала еднасць і разуменне. Дарагія браты і сёстры, кожная малітва з'яўляецца дарам ад Бога, плёнам дзейнасці Духа Святога, які фармуе нашыя думкі, словы, пачуцці. І менавіта ў малітве раскрываецца прыгажосць і радасць самой дзейнасці таго, хто моліцца. Бо малітва – гэта таксама праца і намаганне. Езус нам гэта сёння паказвае. Малітве Езус вучыць сваіх апосталаў і вучняў. Ён не дае нейкага канкрэтнага вызначэння малітвы, не прыдумвае якісьці тэхнік, як маліцца, але непасрэдна уводзіць сваіх вучняў у малітоўную практыку, у рэчаіснасць унутранай глыбокай размовы з Богам. І сённяшні урывак Евангелія, які называецца архісвятарскай малітвай Езуса, наглядны гэтаму прыклад. Узор таго, якой павінна быць наша хрысціянская малітва. Апосталы сталі вучнямі Езуса, не дзякуючы якімсьці уласным намаганням, заслугам, можа, розуму, або выключным якімсьці якасцям, якія мелі, не былі таксама якімсьці геніямі ці навукоўцамі, але ўсё нашмат прасцей. Яны атрымалі дар паклікання і заклік да святасці, які заключаўся ў простых словах: «Ідзі за мной». Езус сёння моліцца аб еднасці не толькі для сваіх апосталаў, але таксама для нас, усіх веруючых людзей, якія жывуць тут цяпер, сёння. Дарагія браты і сёстры,
Нам таксама варта далучыцца да Христовай малітвы аб еднасці, каб мы былі адно. Каб гэтай еднасці, бо гэтай еднасці можа нам не хапае, і гэтай еднасці таксама жадае Езус. Таму няхай словы Христа і яго архісвятарская малітва ўзрушаць наше сэрцы і ўмацуюць нашую волю на карысць добра, любові і супакою. Няхай нашыя сэрцы будуць падрыхтаваныя да дароў Духа Святога, каб мы мелі ў сабе Христовую еднасць і маглі аб ёй сведчыць у сённяшнім свеце. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усімага, і ў адзінага Сына Божого адзінароднага, з Айца народжана і радуй всімі векамі. Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сабрана ад Бога сабрана, народжанага нестворана, адзінасуднага Айцу, раз якого ўсё сталося, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашего зволення, зашоў на і зцілавіўся Духа Святого, з Дзевы Марии, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понтскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, зноў прыйдзе ў воды, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў. Чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ключа. Чакаючы спаслання Духа Святого, узнясём наши покорные просьбы до Бога. Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі здолелі распазнаваць місію, якую ім вызначыў Бог. Цябе просім. Молімся за пакліканых да святарства, каб ахвяра іх жыцця прынесла духоўную карысць усяму касцёлу. Цябе просім. Молімся за вернікаў, каб праз сваё сумленнае жыццё яны належна выканалі сваю ролю ў Божым плане збаўлення. Цябе просім. Молімся аб еднасці ў нашых сем'ях, каб яны былі сапраўднымі сведкамі Божай прысутнасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, каб праз пасрэдніцтва Хрыста яны далучыліся да супольнасці збаўленых. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, паяднаныя з Христом, мужна выконвалі заданні хрысціянскага паклікання. Цябе просім. Молимся об жыцці вечным у валадарстве нябесным для памерлых сям'і Кербець, для Зофіі, Антона, Мирослава, Анны, для Станіслава Панасевич, для ўсіх памерлых сям'і Кербець, Адамович, Панасевич і Шлемпо. Цябе просім. Добрый Боже, Ты выслухоўваеш нас і жадаеш дапамагчы нам. Навучы нас прымаць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе за ўсё. Праз Хрыста, Пана нашага. Без
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Ласкавый Ойче, прими наши молитвы и дары, якие мы Тебе приносим, и прозбудил у христичной ахвяры, приведи нас до хвалы вечной, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Вяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твоего прыйсця. Успамінаючы смерць і змертвую паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным.
у jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami i всеми świętymi, jakie sprzed wieku podobali się Tobie, aby z nimi i my chwalili i прославляли Ciebie, przez Syna Twojego Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie Boże Ojcze Всемогутный, у jedności Ducha Świętego, уся башана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласково супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцу нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и благодариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений покликаний на вечеру Єгоною. Пані, я не вартий, щоб ти вийшов до мене, але скажи тільки слово, будь здоровим Божим.
Лишь тебе принадлежит любовь моя. Доказать я это хочу. Всей душой к тебе, мой Бог, стремлюсь. Влюбляюсь все больше в тебя, Иисус, ты взял сердце мое, завоевал, пленил его, захватил ты всю жизнь мою. Влюбляюсь все больше в тебя, Иисус. Ты и я вовек будем вместе мы, и ничто нас не разлучит. С каждым днем сильнее тебя люблю, влюбляюсь все больше в тебя, Иисус, ты взял сердце мое, завоевал, пленил его, захватил ты всю жизнь мою. Влюбляюсь все больше в тебя, Иисус. Влюбляюсь в тебя, влюбляюсь в тебя, Иисус. Влюбляюсь в тебя, влюбляюсь в тебя, Иисус. Влюбляюсь в тебя, влюбляюсь в тебя, влюбляюсь в тебя, влюбляюсь в тебя, Ты взял сердце мое, завоевал, пленил его, захватил ты всю жизнь мою. Влюбляюсь все больше в тебя, Иисус. Твоя лишая ты слух, сердцу обязания, что чудо на земле, правда для меня, цена мою души, это кровь твоя. Кровь твоя, лишая ты слух, сердцу обязания, что чудо на
Молимся. Выслухай нас, Боже, наш Збавца, и праз удел Евхаристию Мацуй нашую веру у тое, что все тело Костела з'єднається у славе с Христом своим головою, який живе и володарить на веки вечные. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ти сам гэтаму дитяті предвизначив. Душпастарские объявы, святоружанец на гэтым тыдні просим провести наступные ружанцовые группы. У понедельник королева апостолов, у вторник Маті Божией, Сооткупительницы, у середу Маті Божией Сутешальницы, у четверг Маті Божией Родительки, у пятницу Маті Божией з Люрд, у субботу Маті Божией Ларетанской, у неделю 18 године королевы усіх святых. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 21 мая успамін святого Яна Непамука, святара і мученіка, 23 мая у наступную нядзелю урачыстасць спаслання Духа Святого. У гэты дзень за публічную малітву ці спеў гімна «Прыйдзі стварыцель Дух Святы» можна атрымаць поўны адпуст, захоўваючы звычайныя умовы. У нядзелю заканчэнне велікоднага перыяду і велікоднай споведзі таму, хто яшчэ не быў у велікоднай споведзі, заахвочваем, каб на гэтым тыдні прыступіў. У гэты дзень падчас святой імшы о гадзіне 11 у наступную нядзелю будзем святкаваць першую гадавіну першай святой камуніі дзетак нашай парафіі. А о 16 гадзіне будем вітаць ксяндза біскупа Александра Кашкевіча, які наведае нашу парафіяльную супольнасць, каб удзяліць сакраменту канфірмацыі вернікам нашай парафіі. Заахвочваю да малітвы за нашых дзетак і кандыдатаў да сакраменту бежмавання, каб яны былі для свету жывым Евангелем і сваім прыкладам паказвалі іншым шлях да Бога. Таксама 23 мая прыпадае 30-я гадавіна біскупскага пасвячэння пастора нашай дыяцэзіі. У гэты дзень молімся за ксяндза біскупа Александра Кашкевіча а патрэбныя ласкі ў кіраванні Гродзенскай дыяцэзіі. Пры выхадзе з касцёла заахвочваем браць і чытаць каталіцкую прэсу, новы нумар дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Паслухаем цяпер зварот канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі з просьбай аб дапамозе ў сувязі з пажарам у нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, вернікі каталіцкага касцёла ў Беларусі. 11 мая у нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай апякункі Беларусі адбыўся пажар, у выніку якога быў моцна пашкоджаны будынак галоўнай марыйнай святыні нашай айчыны. На вестку пра гэтую трагедыю адразу адгукнуліся людзі розных рэлігій і нацыянальнасцяў, як з Беларусі, так і з-за мяжы, працягнуўшы руку дапамогі беларускім католікам. Ужо цяпер скіроўваем словы шчырай удзячнасці да прыватных дабрачынцаў і арганізацый за ўнёсак у нашу супольную справу адбудову нацыянальнага санктуарыя. Мы, каталіцкія біскупы Беларусі, заклікаем усіх вернікаў каталіцкага касцёла у нядзелю спаслання Духа Святога 23 мая з асаблівай руплівасцю маліцца ў інтэнцыі адбудовы Буцлаўскага касцёла і далучыцца да матэрыяльнай дапамогі праз складанне ахвяраванняў, збор, які будзе праводзіцца пасля святых імшаў у кожнай парафіі нашай краіны. Няхай заступніцтва Маці Божай спрыяе нам як найхутчэйшым аднаўленні яе святыні, а ўсім людзям добрай волі, якіх яднае гэтая высакародная мэта, выпрасіць благаслаўленне Божага Сына. З удзячнасцю і благаслаўленнем каталіцкія біскупы Беларусі. Буцлаўская базыліка – это сэрца беларускага каталіцтва. Это не толькі муры, алтары, фрэскі, якім няма аналагаў, культурна-гістарычнае багацце народа.
Для вернікаў гэта перш за ўсё Божы дом, месца прысутнасці Хрыста і Яго беззаганнай маці сярод нас, якое яднае супольнасць Касцёла. Таму як адна сям'я адкажам на заклік нашых пастраў сваёй шчырай малітвай і нашай матэрыяльнай дапамогай. Няхай Бог праз нас і ў нас здзяйсняе цуд адбудовы. У наступную нядзелю пасля кожнай святой імшы пры выхадзе з касцёла будзем збіраць ахвяраванні на аднаўленне пашкоджанага пажарам нацыянальнага санктуарыя Маці Божай Буцлаўскай. Інфармацыю па спонсарскай дапамозе для юрыдычных і фізічных асоб можна знайсці на сайце Католік Бай. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. На тыдзень працы і абавязкаў з верай прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Нехай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амэн.